Адкрытае акцыянернае таварыства «Белавежскі» – адно з буйнейшых сельскагаспадарчых прадпрыемстваў краіны. Пагалоўе свіней у гаспадарцы больш за 120 тысяч, буйной рагатай жывёлы – 12 тысяч, дойны статак – 3600 галоў. Штодзень тут надойваюць 86 тонн малака, з іх 82 класам экстра. У гаспадарцы ўпэўнены, каб быць паспяховымі, неабходна асвойваць сучасныя тэхналогіі. Зараз у планах Белавежскага новая ферма, у аснове якой поўнасцю рабатызаваная даільная установка «Карусель». Дарэчы, некалькі гадоў таму ў аддзяленні Каралін ужо пабудавалі комплекс на 1000 галоў з установкай «Карусель», і яна сябе апраўдала. За 3 гады ні разу не выйшла са строю, і малако тут толькі класа экстра. Абслугоўваюць установку 3 даяркі і 1 робат. На апошняй стадыі даення ён апрацоўвае вымя каровы. На новай жа ферме даярак поўнасцю заменяць роботы. Там используется 5 роботов уже. 2 робота, которые готовят корову к дойки, 2 робота, которые одевают аппараты, и 5-й робот, который тоже заканчивает технологический процесс доения, обработки сосков. 6-й робот убирает саму карусель с мылом и моет сами аппараты. Асаблівасцю новой установки стане и полное выдойванне коровы. Здесь доение идет полностью по вымени. Отключение идет аппаратов, когда поток молока, который установлен минимум молока, тогда снимаются все 4 стакана одновременно. Там же будет доение идти по четвертям, и снятие доильных стаканов будет по одному. Какой сосок выдоился, тот аппарат снимается. Выконваць усе аперацыі будзе разумная электроніка. Роля чалавека толькі сачыць за яе работай. І для гэтага дастаткова будзе аднаго спецыяліста. Постоянно человек здесь не находится. Он может быть, ему даже сигнал может быть выведен на сотовый телефон. Он здесь не находится постоянно. Ну, всякое бывает. Корова сбила аппарат. Значит, корова это не подоилась. Сама карусель не остановится, карусель даже продолжает движение. Но корова выходит вместе с коровами, с теми, которые отдоились, и та корова, которая не выдоилась. Стоят умные ворота. Перекроют этот вход в коровник, а повернут опять ее на дойку, и она придет опять сюда додоиться. Падобных рабатызаваных ферм у Беларусі пакуль няма, як, дарэчы, і на ўсёй постсавецкай прасторы. Такіх ферм адзінкі на ўсю Еўропу. Амбіцыйны праект адкрытае акцыянернае таварыства «Белавежскі» плануе рэалізаваць да канца года. Зараз ён на стадыі праектавання. Пад новы малочна-таварны комплекс плануецца рэканструяваць ужо існуючую ферму ў аддзяленні Мінькавічы. Людміла Салзана, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».